Вот наконт пакістанцаў, яны ж абсалютна чужыя. Яны, скажем так, ментальна чужыя, яны абсалютна іншыя. І самае кепскае, што там жа ж прадугледжана нават адразу абгаворваецца вайсковае супрацоўніцтва. Што і пакістанскія ваенныя будуць у нас вучыцца, і разам нашыя будуць удзельнічаць у нейкіх навучаннях вайсковых. Што это, для чаго это? Тут усё ж такі ўзнікае разуменне, што это гульня не Лукашэнкава, а хутчэй за ўсё Пуціна. Што якраз пад вот это вот, калі Пуцін разглядае дальнейшую эскалацыю ў Еўропе, а ён же это спрабуе зрабіць якраз вот этой ўсёй хвалі нелегальнай міграцыі, то ў гэтым рэчышчы якраз пад вот этой вот 150 тысяч маладых спецыялістаў з Пакістана можна прыгнаць кучу баевікоў, прафесійных баевікоў, якія ў першую чаргу ў тым ліку глядзіце, дык і Польшча, і Еўропа тое, што ловіць на сваіх межах, там ужо дастаткова пакістанцаў. То бок, я разумею, што вот пад прыкрыццём быццам бы, што маладых спецыялістаў збіраюцца прыняць у Беларусі, што ўсё ж такі сур'ёзная частка менавіта падрыхтаваных яна пойдзе на Еўропу. І вот в этом якраз палягае разумець. Гэта цэлая армія, 150 тысячаў, гэта як 3 беларускія арміі. Я разумею, што не ўсе будуць, як, канешне, для прыкрыцця ў тым ліку, і это можа быць, скажем так, 120 тысяч, як бы так, звычайных, цывільных, з іх 30 як бы падрыхтаваных, да.